Які прыемны бонус атрымаў міністр абароны Хрэнін? Куды падзеўся Лукашэнка і пра што хвалююцца яго чыноўнікі? А таксама пракол вядомага банкіра, забойства якога не было і новая прыпавесць ад легендарнага Маляваныча. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Міру мір! А Хрэніну хрэн. На жаль, зусім наадварот. У сістэме Лукашэнкі нерухомасць заўсёды была галоўнай падзякай для лаяльных персанажаў. Сілавікі, чыноўнікі, спартсмены атрымлівалі кватэры, зямельныя надзелы з вялікай зніжкай ці ўвогуле бясплатна. Пасля пры жаданні яны маглі прадаць гэтае жыллё і атрымаць гіганцкія для Беларусі грошы. Сотні тысяч альбо нават мільёны даляраў. Гэтая практыка працягваецца і па сёння. І цяпер стала вядома, як міністр абароны Хрэнін стаў уласнікам шыкоўных апартаментаў у цэнтры Мінска. Яшчэ ў снежні 20 года ён стаў гаспадаром вялізнай трохпакаёўкі ў славянскім квартале. Гэта прэстыжнае месца ў самым цэнтры сталіцы, проста насупраць стэлы на праспекце Пераможцаў. Плошча кватэры 94 квадратных метры. На сайтах нерухомасці аналагічнае жыллё ў такім прэстыжным месцы каштуе каля 300 тысяч даляраў. Аднак найхутчэй Віктар Хрэнін заплаціў у некалькі разоў менш. Рэч у тым, што ён не проста купляў кватэру, а аформіў яе ў растэрміноўку. Такую магчымасць Хрэніну прапанавала кіраўніцтва спраў Лукашэнкі. Агульны кошт растэрміноўкі склаў 133 тысячы рублёў. На той момант гэта было каля 52 тысяч даляраў. Найхутчэй гэта і была поўная цана кватэры для міністра. Тэарэтычна, канешне, магчыма, што ён даплачваў нешта з уласнай кішэні. Напрыклад, унёс нейкі стартавы плацёж. Але ж мы пакуль не фіксавалі такіх выпадкаў у гісторыях з элітным жыллём іншых беларускіх чыноўнікаў. Так ці інакш, Хрэнін абавязаўся выплачваць кошт кватэры роўнымі плацяжамі на працягу 7 гадоў, што робіць і дагэтуль. Варыянт насамрэч вельмі выгадны, бо беларускі рубель працягвае падзенне. Па цяперашнім курсе кошт растэрміноўкі зменшыўся ўжо да 42 тысяч даляраў. Дарэчы, тут ёсць і пэўны сімвалізм, што міністру абароны выдзелілі кватэру з відам на стэлу ўжо праз 4 месяцы пасля падзей жніўня 20 года. Бо якраз на стэле спачатку разганялі пратэсты шумавымі гранатамі, а пасля менавіта там адбыўся шматтысячны мітынг 16 жніўня 20 года. І пасля яго якраз такі Хрэнін загадаў ачапіць стэлу калючым дротам і паставіць на яе ахову курсантаў са зброі. Пасля гэтага папулярнасць набыў лозунг пратэстоўцаў, які гучаў так: «Міру мір, а Хрэніну хрэн». У выніку аказалася, што зусім не хрэн, а элітная кватэра. Падобна, што кітайскі візіт Лукашэнкі і яго сына Мікалая быў не толькі нечаканым, а яшчэ і вельмі імклівым. Увечары ў нядзелю Лукашэнка прыляцеў у Пекін, правёў там вельмі насычаны панядзелак, але ўжо ўвечары таго ж самага панядзелка яго самалёт вярнуўся з Кітая ў Эміраты. Там у Дубаі працягваецца кліматычны саміт, але пакуль невядома, ці Лукашэнка будзе далей прымаць у ім удзел, ці традыцыйна застанецца ў Эміратах на кароткі адпачынак. Магчыма, ўсё ж такі і другі варыянт. Тым больш, што сёння яго прэс-служба не публікуе ніякіх навінаў пра свежыя лукашэнкаўскія сустрэчы ці выступы. Пакуль Лукашэнка мітусіцца па ўсходзе, яго чыноўнікі хвалююцца за культурную бяспеку Беларусі. На пасяджэнні Рэспубліканскага савета па гістарычнай палітыцы задумаліся, што рабіць з творамі, якія не падыходзяць пад лукашэнкаўскія ўяўленні пра гісторыю. Паліць няўгодныя кніжкі чыноўнікі пакуль баяцца. Усё ж атрымаецца надта тлустая аналогія, самі разумееце, з чым і кім. Але на публіку такія кніжкі і часопісы не пусцяць. Як канкрэтна, чыноўнікі яшчэ не вырашылі. Ігар Сергіенка, кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі, сказаў, што трэба прыдумаць для такога нейкія механізмы працы. А міністр культуры Анатоль Маркевіч паведаміў аб выпрацоўцы адзіных падыходаў да рэалізацыі культурнага імпартазамяшчэння. Паводле яго слоў, ужо падрыхтавалі адпаведную канцэпцыю на бліжэйшыя гады, мэта якой забеспячэнне культурнай бяспекі Беларусі. Што такое гэтая культурная бяспека, міністр, канешне, не патлумачыў, але здагадацца не цяжка. Простымі словамі, гэта значыць менш заходніх кніжак і фільмаў, больш сваіх. Сваіх, праўда, таксама амаль няма, ну значыць, больш расійскіх. У выніку, хутчэй за ўсё, аддувацца будуць, як звычайна, бюджэтнікі, школьнікі і студэнты, бо якраз іх будуць прымусова добраахвотна ганяць на ўра патрыятычныя фільмы пра мінулую вайну, пакуль пад бокам ужо другі год ідзе вайна цяперашняя.
На чым пракалоўся вядомы банкір? Зараз раскажам. У Мінску пачаўся суд па гучнай справе. Абвінавачаны кіраўнік Белінвестбанка Андрэй Брышцілеў, выканаўчы дырэктар таго ж банка Андрэй Раманенка і бізнесмен Ігар Піскунов. Банкіру Брышцілеву пагражае аж да 15 гадоў за атрыманне хабару. Астатнім, у залежнасці ад дэталяў справы, таксама свецяць немалыя тэрміны. Сутнасць гісторыі такая. Бізнесмен хацеў атрымаць крэдыт, але па банкаўскіх правілах грошы яму даваць не павінны былі. Магчыма, у фірмы былі нейкія праблемы, але можа яшчэ што. У такіх выпадках шукаюць знаёмствы. І той камерсант іх знайшоў. Падобна, што кіраўнік банка Брышцілеў націснуў на выканаўчага дырэктара Раманенку, а той на крэдытны камітэт банка. У выніку, як бачым, скончылася ўсё крыміналкай. Але яе завялі толькі таму, што Брышцілева ўзялі з хабарам. Калі не атрымалася, то даказаць нейкае злачынства было б вельмі цяжка, альбо і ўвогуле немагчыма. Цяпер гэты пракол можа каштаваць банкіру 15 гадоў жыцця. Пашанцавала ці зусім не? Напэўна, многія з вас бачылі такія ці падобныя аўтаматы ў крамах, на вакзалах і ў гандлёвых цэнтрах. Часам там ляжаць мяккія цацкі, а часам і больш каштоўныя рэчы. Тыя ж навушнікі ці нешта падобнае. Але ж у Гомелі мужчына закінуў у аўтамат 2 рублі і выцягнуў айфон. Праўда, замест тэлефона атрымаў сапсаваны настрой і працяглыя разборкі, бо з аўтамата сапраўды вывалілася скрыня ад 13-га айфона, але ж мабільніка ў ёй не было. Мужчына пазваніў па нумары падтрымкі, які быў напісаны на аўтамаце. Там цішыня. Тады ён раззлаваўся і выклікаў міліцыю. Цяпер ідзе разбіральніцтва паміж удачлівым, ну ці ўжо неудачлівым гамельчуком і прадпрымальнікам, які валодае тым аўтаматам. Партал Онлайнер піша, што адразу прадпрымальнік паабяцаў перадаць сапраўдны айфон мужчыну, але затым пачаў прапаноўваць грашовую кампенсацыю. Прычым зусім невялікую, спачатку 70, а пасля 100 рублёў. Для разумення, мадэль тэлефона, якую нібыта выйграў гамельчук, каштуе ад 3000 рублёў і даражэй. Таму ад кампенсацыі мужчына адмовіўся і працягвае разбіральніцтва. Гучная гісторыя пра забойства, якога не было. Усё пачалося яшчэ мінулай зімою. Мінак ішоў у краму і проста на газоне заўважыў абгарэлую чалавечую нагу. Прыехала міліцыя і на падворку прыватнага дома непадалёк знайшла іншае абгарэлае чалавечае парэшткі. Тады адразу затрымалі ўласніцу хаты, 48-гадовую жанчыну. Папярэдне паведамлялася, што яна спачатку забіла свайго сужыцеля, а пасля так неахайна спрабавала пазбавіцца ад цела. Праўда, на справе ўсё аказалася зусім не так. Журналісты партала «Зеркала» адшукалі прысуд па той справе, які вынеслі гэтай восенню. У дакументе можна даведацца падрабязнасці. І калі коратка, то парачка любіла выпіць. А дзе алкаголь, там і сваркі. Падчас чарговага канфлікту жанчына сапраўды ударыла свайго кавалера некім прадметам па галаве. Праз суткі ён памёр. Але ж, як паказала экспертыза, прычынай смерці стаў не той удар, а шматлікія праблемы са здароўем. У сваю чаргу жанчына падобна перапалохалася і вырашыла пазбавіцца ад цела. Яна ўзяла нож, сякеру, пальчаткі і парубіла каханага на кавалкі проста ў падвале. Частку парэшткаў яна спаліла, а частку выкінула проста ў яміну з адкідамі ў сваім двары. Адтуль, падобна, іх расцягнулі сабакі. У выніку жанчыну судзілі толькі за здзек з трупа. Ёй далі максімум магчымы па гэтым артыкуле – 3 гады. Улічваючы тэрмін у СІЗА, жанчына выйдзе на волю менш, чым праз год. Няўжо праблемы ад расійскага серыяла пачаліся і ў Беларусі. Учора вялікі розгалас набыло відэа з мінскай гімназіі. Там сямікласнікі глуміліся над вучнем 6 класа і самі здымалі гэта на тэлефон. Малога цягалі за ногі, садзіліся на яго зверху, пхалі яму снег за каўнер і ў заплечнік. А сёння міліцыя пахвалілася, што знайшла гэтых хуліганаў. А таксама набліжаны да сілавікоў канал піша, цытата, «Уплыў на падлеткаў аказаў прагляд аднаго з нашумелых серыялаў, які мае неадназначныя водгукі». Назву не кажуць, але падобна, што маецца на ўвазе расійскі серыял «Слова пацана». Ён прысвечаны моладзевым групіроўкам Казані ў канцы 80-х. Серыял апошнім часам абмяркоўваюць паўсюль. Нехта вінаваціць яго ў рамантызацыі бандытаў, нехта абараняе. Маўляў, калі серыял правакуе моладзь на нейкі крымінал, то тут праблема не ў кіно, а найперш у той самай моладзі і грамадстве ў цэлым. Што ж тычыцца беларускіх школьнікаў, то за іх словы пацана цяпер будуць адказваць іх бацькі.
Жудасная гісторыя адбылася ў Слонімскім раёне. 51-гадовая жанчына ішла раніцай на працу і знікла. Родныя адразу забілі трывогу і пачаліся пошукі. У выніку яе адшукаў муж. Цела жанчыны было ў тэхнічным калодзежы глыбінёю 3 метры. Цяпер у гісторыі разбіраюцца следчыя. Але па папярэдняй версіі жанчына правалілася ў той калодзеж па дарозе на працу і проста ў ім патанула. Беларус знік падчас шторму ў расійскім Сочы. Апошнія гады мужчына жыў у самаробнай лодцы, якую рыхтаваў для вялікага падарожжа. Ён марыў выправіцца на сваім судне ў кругасветнае плаванне. У ноч на 27 лістапада ў Сочы адбыўся моцны шторм. Раніцай на месцы, дзе стаяла лодка беларуса, знайшлі толькі абломкі. Падобна, што яе сарвала штормам і аднесла ў адкрытае мора. Пакуль што беларус лічыцца зніклым без вестак. Загінуў ён ці яшчэ жывы, пакуль невядома. Культура прынізлівых відэа выйшла на новы ўзровень. Цяпер да пакаяльных ролікаў дадаліся і ролікі, скажам так, захапляльныя. Учора ў Ляхавічах ішлі тэхнічныя працы, і праз гэта некаторыя жыхары засталіся без ацяплення. Увагу на гэта звярнулі незалежныя медыя і блогеры, і тады прапаганда нанесла удар у адказ. Пасля таго, як ацяпленне вярнулі, мясцовых студэнтаў і бюджэтнікаў прымусілі запісваць відэа з пацверджаннямі. Маўляў, батарэі і сапраўды цёплыя. Батарэі цёплыя. Ну і каб вы не засумавалі пасля такіх навінаў, чарговая прыпавесць ад легендарнага маляваныча. Усё будзе добра, сябры. Усё толькі пачынаецца. Аднойчы Владзімир Караткевіч паехаў на Каўказ і там нечакана зламаў нагу і доўгі час не мог вярнуцца назад. А ў гэтыя дні ў Мінску адкрылі новую вуліцу і далі ёй імя Дмітрыя Караткевіча, аднафамільца, падпольшчыка. І вось Владзімир Сямёнавіч, нічога не ведаючы, вяртаецца ў Мінск. Сябры бяруць яго пад рукі і вязуць на вуліцу Караткевіча і кажуць: «Слухай, усе думалі, што ты памёр, і таму тваім імем назвалі вуліцу». Уяўляю сабе, як ацаніў ён іх жарт, і ўвогуле, як весела і файна, напэўна, бавілі яны свой час. Але прыйдзе час, і нашы вуліцы будуць насіць імёны нашых сапраўдных герояў. Паслухайце. Вуліца Васіля Быкава. Вуліца Ларысы Геніюш. Вуліца Алеся Пушкіна. Я веру ў гэта. Так будзе. Усё будзе. Вось такія навіны аўторка. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.